На каго і чаму крычыць Лукашенко? Што прыдумаў яго міністр, а таксама чаму беларускія чыноўнікі далі загад адключыць інтэрнэт? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Грандыёзныя разборкі Лукашэнкі з вучонымі і чыноўнікамі. Сёння ў яго адбылося пасяджэнне наконт працы Беларускай акадэміі навук. Паўгады таму улетку Лукашенко загадаў стварыць рабочую групу, якая праверыла, як і над чым працуюць беларускія навукоўцы. Прычым на чале той групы паставілі не вучонага, а сілавіка, кіраўніка камітэта дзяржкантролю Герасімова. Ну а цяпер Лукашенко паслухаў даклад той групы і застаўся вельмі незадаволеным. Без эффективной академической науки развитие страны будет проблематично. Без академической науки. Но с такой наукой, как у нас, Национальной академии наук, мы не ускоримся и успехов не добьемся. Я не утверждаю, это вытекает из материалов, которые мне представлены. Галоўная думка і прэтэнзіі ў Лукашэнкі ўсё тыя ж. Ён хоча, каб беларускія вучоныя хуценька прыдумалі нешта, на чым дзяржава зможа зарабіць грошай. Але ж не атрымліваецца, і цяпер Лукашенко абураецца, што грошы вучоным даюць, а плёну ад гэтага няма. У нас критически мало прорывных научных достижений. От деятельности Академии мы не видим той отдачи, на которую рассчитывали. Нет монетизации исследований и разработок Академии наук. А это главный критерий оценки эффективности. В противном случае стоит вопрос, зачем нам такая Академия наук? На арэхі атрымалі тут не толькі вучоныя, але і чыноўнікі. Лукашенко заявіў, што калі навукоўцы не ведаюць, што трэба рабіць, то хай тады адпаведныя ведамствы ставяць акадэмікам задачы. Але пакуль жа гэтага не адбываецца, чым і абурыўся Лукашенко, папутна адвесіўшы традыцыйную плюху прэм'еру Роману Галоўчанку. Мы в правительстве, Роман Александрович, работаем в данном случае как временщики. День до вечера, ну и ладно. А дальше? А перспектива? А без науки нельзя. Напрыклад, калі намеснік Лукашэнкі ва ўсебеларускім народным сходзе Косінец, які сам доктар медыцынскіх навук і прафесар, прапанаваў падняць зарплаты вучоным, то Лукашенко яго адразу проста асадзіў. Я считал и считаю, что заработная плата профессорско-преподавательского состава должна быть, особенно профессора, доктора наук, не ниже заработной платы шахтера, чтобы у них была мотивация, стремление, соцпакет, и они должны думать только про науку. Давайте без агитации. Говорить о том, что Александр Николаевич член кором, шахтером и прочим, надо зарплата какая-то равная и прочее. Но это из области популизма. Вы не назвали ни один источник. Я критерии назвал. И вот заберем у шахтеров, давайте нет, не деньги у шахтеров. Ученым отдадим. Мы заработаем эти деньги. Мы порой расходуем не так. Хотелось Я бы, приведу чтобы пример. были предложения, где взять. Я скажу. Вот это будет важно. Ад гэтага пытання пра грошы Лукашенко ўвогуле завёўся. Маўляў, глядзі ты, грошай ім не хапае. Я это отношу не столько к ученым и Академии наук, сколько к правительству. Не работает правительство. В корень надо смотреть. Дело не в зарплатах. Подождите, у нас что, сегодня все на окладах будут сидеть? По 8 тысяч, по 10 тысяч мы будем докторам и кандидатам платить. Ну и все хорошо. Ну а за что платить? А скончылася ўсё ўвогуле тым, што Лукашенко пачаў абурацца доктарскімі дысертацыямі і амаль перайшоў на крык. Я когда темы посмотрю этих докторских наук, мне страшно становится. Хотя мое железное требование, докторское, это новинка, это изобретение, это что-то новое. Кому нужны эти докторские диссертации? И мы потом, вы говорите, вот надо платить как шахтеру. Ну шахтер накопал и на гора поднял, можно посчитать. А здесь можем, вот если сейчас платить по вашему раскладу, ни доктора, ни кандидаты ничего не будут делать наполовину. Наполовину ничего делать не будут. Я не против того, чтобы люди получали, но деньги должны быть заработанными. За что, если вот ваших 2 доклада, за что платить деньги ученым Академии наук? Все меня хвалит. Ах, вы молодец, Александр Ильич, вы сохранили Академию наук. Но я ее сохранил для того, чтобы она результат давала.
Поэтому, прежде чем вносить предложение о зарплатах, непопулярно перед выборами сказано, но никогда популизмом не занимался. Называйте источник, где возьмем. Навіны беларускай медыцыны. Мінздароўя прыняло пастанову пра цэны на платныя прыёмы. Гэта закране абсалютна ўсіх. Прасцей кажучы, і ў дзяржаўнай паліклініцы, і ў нейкім нардзіне ці ладэ цяпер будуць аднолькавыя кошты. Павышаць іх самастойна прыватнікам забаронена. Былі агучаныя і лічбы. У залежнасці ад катэгорыі ўрача, яго вучонай ступені ці вучонага звання тарыф складзе ад 35 до 57 рублёў за першасны прыём, ад 21 до 32 рублёў за паўторны прыём і ад 42 до 85 рублёў за кансультацыю ўрача-спецыяліста. Пачне дзейнічаць гэтая пастанова ўжо хутка, з 1 лютага 2025 года. На самай справе міністр аховы здароўя Хаджаеў даўно ўжо абураўся прыватнымі медцэнтрамі і іх коштамі. Маўляў, чаму у паліклініцы паслуга каштуе 15 рублёў, а ў прыватнікаў 50. Таму было зразумела, што нейкія радыкальныя рашэнні гэта проста пытанне часу. І вось гэты час прыйшоў. З Беларусі знікаюць беларусы. З'явілася інфаграфіка на аснове нядаўніх даных Еўрастата па міграцыі ў Еўрапейскім Саюзе. Згодна з ёй, у 2023 годзе віды на жыхарства ў краінах ЕС атрымалі больш чым 280 тысяч беларусаў. Для разумення, у 2018 годзе гэтая лічба была ў 4 разы меншай, і для такой краіны, як наша, асабліва улічваючы праблемы з нараджальнасцю, гэта сапраўдная катастрофа. Мінус 280 тысяч жыхароў – гэта на траціну больш, чым насельніцтва вялікага райцэнтра, тыпу Баранавічаў ці Бабруйска. Альбо гэта тое ж самае, каб у Беларусі раптам зніклі адразу і Ліда, і Салігорск, і Полацк. Прычым адзначым, што лічба ў 280 тысяч чалавек не ўключае ў сябе даныя за 24 год. То бок па факце колькасць эміграваўшых яшчэ большая. Ну а пра прычыны такой бяды вам, напэўна, расказваць і не трэба. Усе і так усё добра разумеюць. На Гомельшчыне чыноўнікі адключаюць інтэрнэт. Цікавы факт даведалася выданне «Флагшток». Аказалася, што райвыканкамы цяпер актыўна рассылаюць у падведамныя установы Гомельскай вобласці указанні, звязаныя з працай экранаў у арганізацыях і на прадпрыемствах. Ідэолагі паставілі задачу, каб тэлевізары, інфармацыйныя панелі і іншыя падобныя электронныя прылады не мелі падлучэння да інтэрнэту. Гэтае патрабаванне перавесці экраны ў аўтаномны рэжым можа казаць пра занепакоенасць чыноўнікаў перад прэзідэнцкімі выбарамі. Падобна, што яны баяцца ўзломаў. Была ж, напрыклад, сітуацыя, калі ў другую гадавіну пачатку вайны у мінскім метро трансляваўся зварот Святланы Ціханаўскай. Тады сістэма рэкламных экранаў была ўзламаная з-за мяжы праз інтэрнэт. Ну і таксама адметна, што гэтае патрабаванне ідэолагаў з'явілася незадоўга да прэзідэнцкіх выбараў. Раней тыя экраны чыноўнікаў не вельмі цікавілі. На беларускай чыгунцы затрымалі яшчэ аднаго грамадзяніна Японіі. Пра гэта паведамляе супольнасць беларускіх чыгуначнікаў. Па іх інфармацыі, японца схапілі 1 снежня пад Калінкавічамі. Мужчына нібыта рабіў відэаздымку аб'ектаў інфраструктуры беларускай чыгункі. Яго заўважыў машыніст, які кіраваў цягніком Калінкавічы-Лунніц, ну і паведаміў, куды трэба. У выніку работнікі ваенізаванай аховы сумесна з міліцыяй ужо праз паўгадзіны схапілі таго відэааператара. Ён аказаўся грамадзянінам Японіі, і далей мужчыну перадалі супрацоўнікам КДБ. На момант публікацыі імя і прозвішча японца, як і далейшы яго лёс, высветліць не ўдалося. Але нагадаем, што гэта не першы такі выпадак. У красавіку 24 года ў Беларусі затрымалі іншага грамадзяніна Японіі, выкладчыка Масатосі Наканісі. Паводле версіі КДБ, цягам 6 гадоў ён здабываў звесткі пра важныя стратэгічныя аб'екты і грамадска-палітычную сітуацыю ў краіне для японскай разведкі. Цяпер мужчыну абвінавачваюць па артыкуле аб агентурнай дзейнасці, і цалкам магчыма, што падобны лёс чакае і яго нядаўна затрыманага суайчынніка. Прысуды па агучнай справе вынеслі ў Гомелі. Там судзілі 2 беларусаў і украінца, пра якіх летась паказвалі прапагандысцкі фільм па БТ. Тады КДБ паведаміў, што затрымаў у Беларусі 6 чалавек па абвінавачванні ў супрацоўніцтве са службай бяспекі Украіны і падрыхтоўцы тэрактаў. На тых відэа некаторыя з затрыманых выглядалі збітымі, а таксама людзей на следчых дзеяннях вадзілі на ланцугах. Калі коратка, то спецслужбы схапілі украінскага егера Вячаслава Бародзія і заявілі, што гэта агент СБУ з пазыўным
званым «Мангуст», чыя задача перакідваць у Беларусь зброю для тэрактаў і пераводзіць людзей праз мяжу. Акрамя гэтага затрымалі 5 беларусаў, 3 з Гродна і 2 з Мінска. Іх абвінавацілі ў дапамозе агенту. Пазней у справе з'явіліся і новыя фігуранты – мужчына і жанчына. Цяпер судзілі іх, а таксама таго украінскага егера Бародзія. Абвінавачванні былі сур'ёзнымі – здрада дзяржаве, агентурная дзейнасць і гэтак далей. У выніку двое мужчын, той украінец і беларус, атрымалі па 10 гадоў калоніі, а жанчыне далі 9 гадоў. А ў Гродні судзяць узорнага аграрыя і прыхільніка Лукашэнкі. Яму свеціць гіганцкі тэрмін за кратамі. Гаворка ідзе пра 77-гадовага Васіля Густыра, які больш за 45 гадоў узначальваў моцную гаспадарку з назвай Свіслач, якая знаходзіцца пад Гроднам. Ён адзін з самых паспяховых аграрыяў Беларусі, мае званне заслужанага работніка сельскай гаспадаркі і нават ордэн айчыны 3-й ступені. Яго Свіслач уваходзіла ў топ-10 гаспадарак краіны па ўраджайнасці. Густыр быў героем дзясяткаў публікацый дзяржаўных СМІ, а таксама хваліў палітыку Аляксандра Лукашэнкі і падтрымліваў праўладную Белую Русь. Ён шмат разоў быў дэпутатам Гродзенскага раённага савета дэпутатаў і катаўся на ўсебеларускія народныя сходы. Праўда, у выніку скончылася ўсё крымінальнай справай. Цяпер Густыр на лаве падсудных разам з галоўнай бухгалтаркай свайго паспяховага прадпрыемства. Інфармацыю пра яго затрыманне сілавікі не паведамлялі, і дакладна невядома, калі гэта адбылося. Але ў канцы 23-го года Густыр яшчэ даваў бадзёрае інтэрв'ю, а ў сакавіку 24-го на яго месца раптам прызначылі Сергея Саўчыка, да таго галоўнага агранома той жа Свіслачы. Цяпер вядома толькі, што і дырэктара, і бухгалтарку вінавацяць у крадзяжы шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Пакаранне па гэтым артыкуле ад 5 да 12 гадоў зняволення. Гора у беларускай блогеркі. Мінчанка Алеся Белазорова, якая мае 860 тысяч падписчыкаў у тыктоку, паехала адпачываць у Італію і расстроілася. А здарылася вось што. Короче, ребята, сейчас были в Луи Виттоне, и суть в том, что мне не продали ремень, потому что я из Беларуси. Вот такая вот Европа. Калі што, рэмень гэтага брэнда каштуе ад $1000. Але ў чым прычына? Няўжо прадаўцам не патрэбныя грошы? На самай справе ў гэтай сітуацыі няма нічога дзіўнага. Калі пачалася вайна, заходнія краіны ўвялі некалькі пакетаў санкцый, сярод якіх і забарона на ўвоз у Расію прадметаў раскошы даражэйшых за 300 еўра. Распаўсюджваецца гэта і на юрыдычных, і на фізічных асоб. І апошнім часам расійскія зоркі ці блогеры скардзяцца, што не змаглі нічога купіць у краме таго ці іншага люксавага брэнда. Тэарэтычна прадаваць прадметы раскошы беларусам не забаронена, але ж ёсць нюанс. Калі прадстаўнікі брэнду думаюць, што пакупнік можа перапрадаць іх рэч некуды ў Расію, яны таксама могуць адмовіцца прадаваць свой люксавы тавар. Беларусы зноў просяць чыноўнікаў ушанаваць памяць славутага пісьменніка Васіля Быкова. Цяпер накіравалі зварот да гродзенскіх уладаў з просьбай павесіць памятную дошку на доме, дзе жыў пісьменнік. У гарвыканкаме адрэагавалі на гэты зварот і нават даслалі адказ. У ім чыноўнікі кажуць, што павесіць мемарыяльную дошку немагчыма, бо ў горада на гэта няма грошай, а дадатковыя крыніцы фінансавання таксама адсутнічаюць. Цікава, што скажуць чыноўнікі, калі знойдзецца нейкі мецэнат, гатовы праспансіраваць гэтую дошку. Але ж раней, калі жыхары Гродна прасілі ўлады паставіць у горадзе помнік Быкаву, то мясцовыя чыноўнікі таксама ўхіляліся. Тады яны заявілі, што такія рашэнні не ў іх кампетэнцыі. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.